Я серцем сонця п'ю нектар. Мой срок у небе тонет. Я молодый пригожий царь. Хоть головню короне. З цудовних хмар у мой палац, дозоров ён сягає. Я гонный чародейный блеск, не знищить сила твоя, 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 твоя. Сердце, солнце, дух мой, небом полный хатка, близкий царь я, без короны. Сердце, солнце, дух мой, небом полный хатка, близкий царь я, без короны. Не слово слуги и сыны, а верши мои свита. Покуль остатним снятся сны, бессонным я спать No, we will watch with you together awesome indies. So take a seat, Ой, lay канал back, на Ютубе, make там yourself 600 comfortable, подписчиков. get О, yourself пані ready Біляшка. and Вітаю, вітаю всіх. О май гад, у нас тут сюрприз have a great гест. time with us. We will be joined Да я by сама Ага. сюрприз. Я Valentina думала, тут канал сидеть, Так, ну що, я надо поразмовлять. поставлю цю хуйню на to паузу. watch this and give you insights Я думала, on- всі сидять, пердять, Додайте тут мені у стрим. чат. If you have questions on Ну, пробач. І Я виводжу усіх. написала у there's the агульном. reaction overlay. Oh, finally, some Ось так. content. That's how what we're here Ну, for. Starting Ну, soon, ось guys. так. Пробач, Fun так. fact, Що тут, Що ми глядім, тут да? захопили is твой just the сервер. starting soon screen Ну, for 1.5 открываюсь. Да hours. да это агульный Surprise. сервер, боже. I hope you will have Кто fun. хочет, той The game користается. is, there's no game. Ну, так. Слухайте, No, real talk. О, It'll be так. great. It'll мне start просто, я хочу поделиться like уже. every And second. there's Думала the постримить и housekeeper поделиться. again, Нахера once again, запускать please свой come into стрим, the когда я могу screen, на тоже please. сказать. Что меня зацікавило на You really Gamescom, would like give him a Вось, cameo, right? тому Yeah. що Розповідай. там You're a цікаве huge fan, ось yes. з анонсів, He was one of the які most- Пробачте, на одну які секундочку. звернули увагу. Додайте мені супольний Yeah, that's чат, true. коли ласка. Janitors are pretty fun. in А, general. посылочка опошняя. Oh Так. god, a Окей. world premiere.
Присягивай. Карацей, там анансавалі, ну, нават не просто анансавалі, там дата рэліза цяпер ёсць у Vampire the Masquerade Bloodlines другого. Так, Так, у ёсць. кастрычніку. Так, і насамрэч вы бачылі трейлер? Ён супер пужае, у мяне такія зараз паніжаныя, зніжаныя чаканні. Мне здаецца, можа яны гэта наўмысна зрабілі, таму што я не бачу прычыны зрабіць трейлер, дзе анімацыі твараў не супадаюць з тэкстам. Ну, змяняла же тут распрацоўшчык, але я не гуляў першы, і мне няма з чым параўноўваць. Ну насамрэч, мне здаецца, гэта будзе цікавы кейс anyway, таму што першая гульня, яна на рэлізе, ну, скандальна не дуже файная была, але яна мае абсолютно легендарны статус і, дарэчы, вельмі раю пагуляць. Гэта вот Ну, серыяльна. я ведаю, што легендарна. Так, я правда так кажу, And не дарма яна легендарная, я гуляла ўжо, ну, у 19-м годзе, то бок не так даўно, і яна сапраўды просто топчык. Ну, я ўжо, падаецца, пытаў, ну, там же ж можна пол персонажа выбіраць. Так, вядома. Можна. Вот. Ну, Ну, але мяне больш за ўсё разбэсціла, ну, карацей, пасадзіла на коня тое, што хто у твиттары чытае, той, напэўна, бачыў, там, карацей, за пейволам схавалі два бладлайны, за якія можна гуляць. Вентру і тарэадораў. І гэта пиздец. Шчыра кажучы, мне здавалася ўжо мода на гэтую херню, што ёсць нейкі дэлюкс контент за да халеры грошай, што У DLC... нават не DLC, разумееш, там ёсць звычайнае выданне стандартнае, і ёсць там падаражэй і дэлюкс. І ў дэлюксе вось вентру і тарэадоры, што для мяне гэта просто харкнулі ў твар, таму што тарэадоры, ну вось яны былі адной з дэфолтных бладлайнаў у першай частцы. Гэта па-першае. Па-другое, я люблю тарэадораў, і я збіраюся, як што, гуляць за тарэадор. І атрымліваецца, не трэба адбашляць да халеры грошай, каб просто гуляць у гульню тым бладлайнам, якім я хачу. Гэта што такое? Ну, гэта скам. Ну, варта Гэта тады скам. зачакаць ўсё ж такі на рэакцыі, ну, не набываць тыя самыя... Мне цікава, на кансолі на кансолях гэта прэміум выданне, небось, яшчэ там будзе каштаваць $100. Іншы распрацоўшчык. Біля штосьці кажа. Кажы, будь Я ласка, хотела не сказать, пачула. что, магчыма, я предполагаю, что гэта премиум выданне на кансолях увогуле будзе $100 каштаваць. Вось. Ну, я думаю, яно і на ПК будзе нехіла так каштаваць. Ну, 50. Ну, гэта капздец. Гэта просто скам не скам, але ну рэальна скам, гэта просто развод на грошы. І шчыра увогуле купляць не хочацца, але я ж куплю. Гэта самае. Ну, лепей не спяшацца, я за гэта кажу. Я буду жраць гэта гаўно. The Wandering Village. Ну, тым ты і справа, що можна і гаўно пажыць. Я зараз чекну. Ну, інзой я купила на реліз, значыцца я ганаедка і не вы. Ну, інзой, що, ён будзе развівацца. Дарэчы, там Патрошку выпускаюць дадаткі. бесплатные DLC Ось, я выйшлі, хотела тебе яго яшчэ не сказать, что спрабавала. так. Ну, Калі я таксама не стрым. спрабаваў, но... Ну, ўсё ж Да, таки... дай пані сказаць. Я тихая, Ну так, так. Я просто калі стрым тады пытаю багемы. Па DLC да інзой. Я ўсё думаю, мабыць, у панядзелак які. Я думала заўтра пастрыміць, але я вось толькі сёння дамовілася з сяброўкай пайсці маляваць у афлайне, таму я зараз больш па афлайне лекую свой ментальны стан, і таму асабліва не стрымлю, хаця хачу. Можа, у панядзелак, на выходных я буду гэта размаўляць з чакаем вяртання. чалавекамі. Вось. Яшчэ быў анонс дадатка для Cult of the Lamb. І нейкай вельмі аб'ёмісты, гэта вось я таксама буду чакаць. Штосьці там яшчэ было Ну, такое у 26-м годзе будзе. О, ну там 26-го дасталося. Ну, як дажывем, то дажывем. Но пакольку я не так даўно прайшоў, вяртацца праходзіць. Таму добра, што ў 26-м. Слухай, ты же на струне праходзіў, так? Так.
Так. Ой. Я сподіваюся, було супер файно. Но были свои интриги, скандалы, We're only- расследования, там хтось We're only watching, когось though. з'їдав з глядачом, Так, хтось так. там говно ж. Всё. Я за говном полював. Слухай, Біляш, а ти не стрімила Cult of the Lamb? Не, ну, тому що я завсёды хочу її набити, а потім бачу, що DLC виходить. Така, коли DLC вийде, я набую повну гэтый комплект. І я все там так косметична, оттягиваю, і, ну, все Я не ровно. косметичну всю дивлюсь. Так ні, а зараз буде не косметичне, я буду шукати його. World premieres. Йось не Ну, зараз косметична ніхто. DLC. Не, я пам'ятаю, там було, що додавали гэты браки. Ось. Так, І я так, така, так. ой, почекаю, коли дадуть, тоді нам, ну, не забуваю. Don't miss Awesome Там Indies, одно guys. додає сюжет, другое ось додає механіки, зв'язані з шлюбами, сексами і всього таким. Ну, ніби шлюби, секси Ні. були. Ні, они не Ні. были на релизе. Не, я маю на увазі у That was мене. sick, right? Ну, у тебе так, потому что яны это уже гулял бесплатное было. недавно. Ну, я маю на увазі, то безплатне DLC було? чи Безкоштовне, но все равно його А. анонсували, що типу ми потім додадим. Я така, ось коли додадуть, я їх не наберу. І все. Дык вось, карацей, я до таго, што я дуже табе раю. Я праходзіла на стрыме, і гэта такой класны экспірыенс, вось Шаграэль пацвердзіць. Вельмі цікава ўзаемадзейнічаць з гледачамі, менавіта праз гэтую гульню. Я не бачыла іншай такой гульні, якая б сябе так зблізіла з гледачамі, столькі бы фану прынесла, вось рэальна. Нейкі свой лор з'яўляецца. У мяне ўсе жарты пра Паазерскага, гэта ўсё з Cult of the Lamb, якую я гуляла 2 гады таму на стрымах. На кшталту Yeah, of course. гэта ачмурэнна. Я не магу can't recommend enough, як кажуць. До речі, Мега Пазёрскі якраз таки став першим канібалом, який у мяне ўсіх пажэр, а я яшчэ не мог нікога лікаваць, і хуньку його пахавалі, і ўсё, я так тут застаўся. Гэта ён, да. Я адчуваю ягоную энергію. Ну, дякую за параду, мабуть, калі-небудзь, калі я яе набуду. Усё ж таки. Я з задавальненнем пагляджу, мне Indies. цікава. А ось як вертаць тых, хто ўцёк, і гэта Тебе саме... уцякалі? I was on the stage. Но- Що це за секта була? Ну, хтось би ўцёк, Яська ўцёк. Ось, а Фоксі, Ён я выжыў. по неведанню, там будь калі грэх здабываць, там ж нейкі рытуал быў, щось там перадаць грэх ці щось такое, а яно выявілася, She is indeed. She забіла. owned that moderation. Yeah. And Dark Switch, that is such an Слухай. amazing game. Не ведаю, У мяне- як If not 20 years У мяне later. ніхто не збягаў увогуле, і у мяне ж гэта называлася секта піва і чыпсікаў. У нас там I'm былі a sucker супер for, like, strategy games умовы, like that, base building. хаты я называла нова Story. правая, у Yeah, нас this там has such a усё great на... atmosphere. It is such на a люксе, unique на vibe. тяжком I'm люксе. really excited У for нас this у one. всіх But гарантаваліся has it more atmosphere піва, than The чыпсікі Whale? і секс. The previous game was Тому ніхто не taken Ну, збирає. у нас были лапки, I don't не know. все You лапки weren't there for копытные it, были, but тому и yeah, утёки. it's an insider О, у between нас Mark and питають me. наконець про стрім, який тут іде, де інді-гульні показують. Gamescom is all about Dark inclusive. Switch нікому не сподобався? Мені сподобався. Ось, тому що Okay, just такий got here, right? фростпанк, тільки про магічний ліс, який там ще й забиває. Немного обілок, Ну так, много всего. Така Там темная скрипт, лишь... что цікаво. Yes. Так. Темная тематика. Oh, the Это art все style as темной well. магии. Yes. I'd love to have an Мне armor like сподобалось. that. Протягивайте. Ну так, ми ось розмовляємо What's a guzzle, просто though? зараз. Something is Что тебе dazzling. яшчэ зацікавіла And, ось сярод that's таго, a што ўжо guzzle. паказалі на Gamescom? Thank you so Э, much. Ну, відавочна Resident Evil. А, мяне? Або що? Так, так, я Так, так, запитувалася так, у так. Біля. Ninja Gaiden новий від Platinum Games. Я все ще пам'ятаю Metal Gear Rising Revengeance. Ось. І мені подається, там вельми подобне going on буде here? до його геймплей і музика. Коли буде музика, буде, то воля відвалом башки буде. Ось. Ну, Ninja Gaiden. Там
That just Спін-офф looks like якийсь the Awesome розповідає. Indies film crew. Вось. Kind of like, yeah. Яшчэ відавочна Сілксонг ужо праз 2 тыдні, I тыдзені. am a fish. Вось. Гэта Только бачу, супер. Кім это перебиваю. больше Сілксонг гулять? Тут некий Guitar Hero Yeah, показывают. that's me. It's you. Ну, Yeah. цудоўна. You share Так. hairstyle. That's true. І стыль малюнка, як у Боджек Хорсмана. Так, I вельмі. know Ну, яе яшчэ на Саммер Геймфесте, I я know пам'ятаю, someone that just анансавалі. looks like the Я не Cruz. глядела, я тут самый слоупок. Greetings to Julius. Не, а мы просто наадварот, мы глядзелі праз усё, мы там сядзелі, там наш зорка сваімі гісторыямі трымала Like, просто. Playable version Ой, of апошні. BoJack Horseman. Мы там все гэтыя стрымы там по 4 It гадзіны. looks so good. Oh my god. Добре, Deep ти Dish казала Night. про I interviewed the devs yesterday. It Silksong. looks Так. awesome. Indies. Hollow Knight, це хто? It looks Gamescom. awesome. Indies. Чекаю. Что Вось. еще? Saying Gamescom Awesome Indies. Okay, sorry. It looks Ну, Gamescom. Ghost of Yotei. Awesome. Indies. Yay. Хоча мені треба Wait, погуляти that's a у good Ghost team. of He had Tsushima. red in his hand. Yes, Why? and now they're eating the red. Ти не Yes, гуляла? Не, ну Fun мне fact, if трэба. you're Я ведаю, што яна мне hungry, вельмі you can, спадабаецца. так. Мне все гавораць, што Marshmallows гэта on твоя top of the гульня, і я fake такая, так, flame in front так. of their booth. Я бы давно уже насамрэч когось-нибудь бы там запазычыла б дыск, но я могу запазычыць толькі дыск з версіі на PS4. А мне трэба версія на PS5, потому что у меня PS5. Я не хочу гулять у... Конечно, пускаются по свободной. Не, там трэба $10 за апгрейд, а За я... 10 долларов, да. Так. Just a good combination. Very, Типа все very одно nice. можно погулять. Слухай, а на Так кухне я Четвёртый, можно, четвёртый. так не можно, но я не хочу версию Ну, на потому что четвёртый. стыки не будут працаваць, ну. Wishlisting. Ну, так я не цікаво. хочу. Слухай, навошта у чалавека пятая плойка? Нафіга карыстацца гульнямі з чацвёртай, калі ёсць версія для пятай? Я цалкам годная. Ну, мне было шкода, гэта самое 10 долларов. А мне шкода... А мне шкода этих 3 FPS, якія я потеряю. Тому я ось проходив на 5-й PlayStation, ходовак для 4-й. А на Дякую хуфар за подписочку. продає ще? Ну, мусить же, напевно, Прадае, хтось но собі яна продавати. ўсё яшчэ дакладна на PS5 гэты дыск каштуе не так танна. Но насамрэч, калі у меня был бы весь час свету, у меня зараз, дарэчы, я пачала не на куні праходзіць, гэта японская RPG. Вось, і яна вялікая, і вось. І я хачу яе поўнасцю прайсці. А пасля будзе Silksong уже. Я нават не паспею да Silksongу яе прайсці. А я хутчэй усяго просто душу прадам за Silksong. Все грошы пойдуць на Silksong. Зразумела. There was the contrast we Вядома. talked about in the pre-show, Тодзі, that ён the таксама purist чакае picture Silksong. of Shay, Ён таксама не стрыміць, але я contrasting ведаю, with што the ён personal чакае. messages from all of Там these на important people saying, Summer "Why not Game indies?" Fest Because яе there are many ўвогуле reasons. анансавалі Yeah. для сірот Yeah. іншых індзі-гульняў. Я памятаю, як усе здзівіліся. Вось, і... Пасля буде DS2. М? Пасля чаго? Пасля Silksong? Death Stranding 2, калі Death Stranding не будзе каштаваць 250 рублёў. Вось, калі. Вітаю, хамяк, дзякуй вялікі за фоллоу. Вось. Поло. Yeah. Поло. я ж Дякую know what так you само mean. за поло. Бачили The Outer Worlds 2 Так. вийде? This music, Но я yeah. першую закинула. Same, вона не насамрэч, зацягнула. сам. Ну, першая неблагая, ну другую я хавы. Мне падаецца, неякі зашмат рэкламуюць над маркетингом. Oh my god. Всё, уже I не love цікаво. this one so much. Не, ну, It's wild. я б погуляла, але This fool can гэта use a shield. РПГ ў адкрытым свеце, ну, экшн And РПГ, the але sounds гэта as значыцца, well. што на яе трэба шмат часу выдаткаваць, а я Kicking толькі пачала skeletons, нармальна just- гуляць у Baldur's Gate Out. 3, таму, на жаль, не, час увесь Ой, забіты. як гэта день А чаму не без стрыма? Nice. А я гуляю з братам, у нас family time, quality family time together. І, Шчыра Party кажучы, system, I see. я не тое, каб хачу
сказаць штосьці дрэннае пра стрымы. На стрымах таксама няблага гулялася, але вы проста не уяўляеце, наколькі мне напэўна гэта вырашае чалавек, з якім ты гуляеш. Таму што вось брат, як падумаць, сапраўды найлепшая кандыдатура, каб я гуляла з ім, таму што мы раслі разам, мы літаральна двайняты, і мы у аднолькавай ступені ляснутыя, і нам супер файна гуляецца, проста адшмурэнна. Таму, на жаль, стрыміць я не буду. Гэта ўжо family time. Ну і насамрэч ёсць у гэтым, мне таксама не хочацца інадзі проста, вось без стрыма пагуляць. Service Ну, info як бы, in так. chat if you're watching on Я full насамрэч screen. In для chat, сябе люблю our стрыміць, chat mods але are вось always зараз linking the stream Danke, page. bro. Вось зараз неяк я па-іншаму адкрываю для сябе геймінг пасля стрыму, што я гуляю сама для сябе, і расла гэта мне трэба было, праўды. Крыху больш часу чыста для сябе. Хамяк, не хвалюйся, я сама тая ще помилошниця. Outbound is a Вось. Я сама не cozy белорус. exploration game На белорусском. in which you Ну, have по криві я не білоруска and you насамрэч. basically build it to be the home of your dreams. You can take it with you, you travel with it, and Пробка you лора. will explore a colorful world. The nice thing about Outbound is that your vehicle can really feel like your добре. home. You can customize it, you can change the colors of your мабуть, vehicle, Казахстан, я you ж can не actually put furniture Всяке in було. it to make it really feel like your own. You can Грель, у customize the тебе colors of your збор furniture, hang, like, вижить custom у paintings, липені. all that kind of stuff. Мені здається, So ти не it can- вижив, yeah, там can тільки really feel personal. 23%. We had to invent the term cozy survival, Ну, and так. for us, there's Вижила there's 23%. some survival elements to the game. The health Отримлюється bar, помір. hunger, and Ні, some vehicle needs, for instance. So you really have to take care for yourself and also for your Выжили vehicle. только But вусы и on the хвост. other hand, Outbound is not Подкинули really a survival немного. game. It's not Так, like давай you давай at the tip of your розповідай, toes колькі really тобі feel you дає have to Patreon. survive. І раз я вже така Patreon аж наї, зараз is буде like журналістське like розслідування. cozy, like you have to care Ну, for по yourself, курсу. but it's not like you're in actual danger or 76. something. Outbound is almost like two games in Ну, one game. я Like when you play it ну, solo, it feels very мені much like справді виживання solitude, ніяке зараз and you and відбувається, yourself, бо you go on a, випадку з like a Твічу journey where you, I довелося don't know, все ж maybe таки even ask existential questions or вивести something. про But when you play шалені multiplayer, податки yeah, банка, I can like які один lip sync them Я because ще I've watched these працюю interviews so We're going on a often. road trip з Ютом. Sustainability Ось, і там is просто one of the полову core themes of the жерла. game. For instance, to pick up Вийшло, litter було from 160, ой, campgrounds, where you 160 leave it like a little bit прийшло nicer than it 80. was. We announced it, and I think after 4 чого? weeks or so, we already crossed the 100,000 wish list. Which is huge. And I think it's just the main reason for that is that most people are naturally like torn or attracted to this idea of going like on a digital literally road trip. выживание. Yeah, it's really not that easy to live that dream. But I want this Ну, so начали bad. ты прицелкой, But aren't you like intrigued what it looks like now? Aren't you like intrigued to see the trailer? I am. It to be really like Не polished and well done. зв'язано з I mean, болотами, Incorporate everything we Small teaser Which on one? his want to shirt. be in the game. з якої можна Enjoy писати, the new але я Outbound вибачу trailer that we created for Awesome Indies that has yeah, brand bravo. new gameplay scenes and never before seen footage. And yeah, I think you will really enjoy it. Oh god, I'm so excited. I want this Я game можу so, ще so розповісти про bad. гульні, які тут It's really cool сподобались. Конечно, because давай. you can play Oh, I didn't- multiplayer. О, expect Outbound. first person. Пробач, Та ні, ні, я так коли само, я показуєш, читаю. то look, ось. look, the Давай, animation розповідай, is тому like що я не when- веду, що таке. I want to have a Я band асабліва like не that. ведаю, я Yes. демку спробувала, But I'm яшчэ fine не with a game пагуляла, like але that. гэта сімулятор don't have a жыцця driver's у license. It's kind of like a broken record because I трейлер. already. Так, у трейлері all ти the time вандруєш, think of games I've already там played, and this gives його me some Firewatch. будуєш, feeling. всілякі... Ну, надбудовуєш, ти просто ось на даху зараз дитини робиться. Хата на колах. Oh yes. Так, хата на колах, і гэта I would have a чмурэнна, pink насамрэч, one, like our studio. я не ведаю, мне здаецца, шмат хто зараз марыць пра такое, і я таксама была б не супер паспрабаваць. Я разумею, гульня гэта такая романтызаваная версія, але Ну, просто фізично пра неможливо гэта... просто ось так. Of Outbound, Я and they думаю. have a real Так, like, карацей, front of a дуже van, раю. Yeah. and we Тобі asked біляш. them В to принципі, turn the lights усе, on хто because любить ось they такі look so больш cool in менш the casual background. гульні, мілі і розслабляючі, мені здається, ідеально. Так, а тепер розповідай про гульні, які ти так само занотувала для себе. Ну, зараз тут я ще щось цікаве показую. Мені подобається так, цей так. малюнок. Ой, мальовка справді. Yeah. Yeah. В кахульні, я ось для себе анімешку запитав. Секіра? Ну, Oh oh.
Stabby stab. Яшчэ зазнасаванова хлопчык і аляняня, або аляняня і хлопчык, вось. Там такая погляд збоку і... О май гад. О май гад, Ральф тут на мяне падпісаўся. Дякую вялікі. Вітам, пану Ральф. Дякую, мне вельмі прыемна. О май гад. Карацей, кажуць, гэта ў першы раз новы алёрт прайграўся. Вось. Ладно, далей мне яшчэ спадабалась 1348 эксвода. Там дзяўчынка ў сярэднявюррэччы і такая сюжэтная гульня, падобная чымсьці. Ну, мне была на Plague Tale сеттингам. Ну, што ты там, вось, именно ідзеш па сюжэце. Вось. А баёвка чымсьці Hellblade нагадала мне, таму што там яна мечам так махае, вось. І, ну, кажись, галоўная гераіня будзе Жанна Дарк, но гэта не песня. О, блин, гучыць доўга. Слухайце, прабачце, што зараз гэта ад тэмы адыходжу. Блин, напэўна, гэта супер круто, што я такая ўся завітала, таму што вось я зараз размаўляю і разумею, што насамрэч я забывала па стрымах і па мажлівасці з вамі тусіць, і ўвогуле я вось думаю, блин, можа гэта сапраўды вернуцца, як файна сядзіць. А мы з Міхасём панядзелкамі звычайна хтосьці, хто захоча, намагаемся ў штось пагуляць. Я насамрэч шмат чаго б я хацела пастрыміць, прынамсі Tales of Shire выйшла нядаўна, я яе купіла. Выйшла? Яна выйшла, я ўжо купіла яе, я не запускала ні разу, я хацела пагуляць на стрыме. І я думаю, што, мажліва, калі я і буду стрыміць, то спачну з яе. Хаця ў мяне столькі ўсяго, ёсць дэмка яшчэ, называецца, яна там пра газеты, пра рэдакцыю газетную. І для мяне гэта супер шык, цікава, хачу, таму што я рэальна ж працавала ў газеце, а News Tower называецца. Гэта, напэўна, тайкуннік, я нават не глядзела, што па жанры, просто я подумала, блин, гэта ж чыста цікава і мне, і, мажліва, гледачам будзе, таму што, я кажу, я рэальна працавала ў газеце. Так ты можаш зрабіць такой анонс, такой байт. Так. І напиши у назве стрима, типа, проверим, правда? А на Tales of Shire я расчарованы тым, што вось гэтай каляровай гамай. Ну што гэта за срань? Ёсць такое, але гэта ж усё фіксіцца. NVIDIA Experience. Штоўк гатова, як кажа малаточ. Ой, я таксама сумавала. Ну, Мову не панядзелак. экспіренс, а якія-нибудь шейдеры трэба будзе наляпіць дадаткова. Але я бачыла, як сяброўка стрыміла ў Дыскордзе, і выглядае яно лепш, чым я думала. Я зацікаўлена. Яна мне параіла, я купіла, і пакуль яшчэ нічога з гэтым не рабіла. I'm hungry. I need to tell you I'm hungry. Ну, чекаем, мы все тут чекаем повертання богемки. Мені подається. Так. Яшчэ також чекаем Хронос New Dawn, тільки, на жаль, він виходить після Сілксонгу, один день після. І всі будуть гуляти у Сілксонг. Мені подається. Ось, я... Даруйце, вось я успомніла, што мяне цікавіць. Мне здаецца, даты рэлізу яшчэ няма. Рэмайстар Сайберіі першай. А яго анансавалі? Блин, зараз. Ну, тут я яго не бачу. Пакуль што, мне здаецца, не было, таму што яны вось зараз апошнімі днямі, можа нават учора ці пазаўчора, яны памянялі ў Стіме вокладку гэтай гульні і лога. Я, канешне, не экспертка і гэта свечку не трымала, але выглядае так, нібыта штось будзе. Стопудова, таму што гэта гульня, якую шмат людзей чакае. Мне здаецца. Там па такія пастэльныя сцэны ў гэтым шыре, гэта проста жах. Ты сабе не уяўляеш. Што? Ну, пастэльныя колеры, я на гэта апошнім часам
Хомік. Калі глядзелі самі Рыгы фэст, я рабіў лічыльніка гульняў з аніме-стылістыкай. Тут мне, я паленаваўся, але трэба было зрабіць лічыльнік з гэтымі самымі, з пастэльнымі колерамі. З пастэльным фільтрам. Або пастэльнымі сцэнамі. Вось. Хомік, ми всі розуміємо українську. Ну, якби. Нам не тяжко. Так, так. Перк білоруської мови. Ось. Щось я хотіла сказати, но забула. О, яшчэ выйдзе гульня, мяркую, такая хоррорная, называется Брно Транзит, гэта супер інді, але пра чэшскую падземку. Вось, у горадзе Брно. І гэта мне таксама дуже цікава паглядзець, што гэта такое ўвогуле. Што будзе? Цікава. Ну, я за назвы не пазнаю, мне в галаве не трымаю. Супер нішавая проста. Гэта чэшскі інді-хоррор. Але я гэта, у мяне софт-спот у сэрціку да чэшскага. Вось. Не толькі піва, але і гульню. Адразу ў галаве. Дарэчы, я толькі што, ну не толькі што учора побачила, што або сёння ўжо показалі, або пакажуць реплейс беларуская гульня ад беларускіх распрацоўшчыкаў, якія з'ехалі, наколькі я ведаю, або не з'ехалі. Ну, карацей, там будзе беларуская мова на рэлізе. Ой, клас! І ви пам'ятаєте її? Я на конфі Xbox анонсували там у 23-м годі, по-моєму. Прям на конфі Я не пам'ятаю. Гэта такой киберпанк, там піксельная, но такая з гэтымі, з вельмі добрымі эфектамі. То бок яна хоць і піксельная, но вельмі такая добра выглядаючая, там дождж сапраўдны, такой як дапоўненая дыарама ён выглядае. Вось. Вось. Реплейс. Так, візьміце. Ну і карацей, можна паглядзець геймплей пасля гэтага, або калі тут будуць душніць, вось. Ну, калі я яго зараз знайду. Ну, то бок є шанец, што менавіта вось тут, на гэтай трансляцыі. Не, на IGN. На IGN яно і уже выклалі, вось. Так, я бачу. We can actually do that, or we could interact with this building this way or that other way. Так що можна поглядіти. Ні, все, можна буде поглядіти. Я дуже чекаю анонса Фейбла, па шчырасці, таму што нас яго дражніць. Я разумею, што ў гэтым годзе, напэўна, не мае сэнс чакаць, але здаецца, што на вось напрыканцы канферэнцыі самыя смачныя анонсы мусіць паказаць. Вось, і Фейбл, нават калі не Xbox на сваёй панелі, то, прынамсі, напрыканцы мусіць нам закінуць што-небудзь, нейкі тізер. Не, Фейбла не будзе на Gamescom. Сур'ёзна? Шкада. Гэта шкада. Там у іх праблемы з распрацоўкай, і, па-моему, яны перезапускаюць. Ну, там не хутка, карацей. Яшчэ у гэтым годзе мусіць выйсці гульня Mixtape. Так, памятаю. Так, ад распрацоўшчыкаў Life is Strange, прынамсі ад каманды. Не. Ад распрацоўшчыкаў Life is Strange была гэта Lost Records. Блін, я пераблытала, так, то Lost Records, блін, яе таксама трэба пагуляць. Так. Яна ў мяне купленая, здаецца, нават. У меня такая ж праблема. Блін. У мяне, дарэчы, Сібір яшчэ ляжыць The World Before, боже. Усё яшчэ ляжыць, таксама набытая. Яна проста ачмурэнная. Я ведаю. Вельмі крутая. Я шчыра пасля трэцяй часткі я ўвогуле нічога добрага не чакала, і ну, карацей, я не буду падвышаць табе чаканні, проста я скажу, што я не шкадую, што я пагуляла.
Ну ось і калі гуляць просто. Силксон, Сушима, Сибірь. Вось гэта Я ўсё дакладна не той выходзіць. чалавек, што табе адкажа. Мне ўвогуле Тодор і Эрыка, якія таксама галём махнулі на стрымы, яны мяне зацягнулі ў World of Warcraft. Хто кшталту, блін, а што рабіць? Я не ведаю, що рабіць. Примічок. Не. Ну вось разумееце, гэта знову тая гісторыя, што хочацца вось для сябе. У нас такая кшталту закрытая тусовачка, далучаюцца яшчэ іхнія сябры і ну вось, блін, пры тым, што я люблю стріміць, вось часам хочацца проста вось пакінуць прастору для сябе. Хаця я насамрэч падгаворваю Тодора і Эрыку. У нас ёсць ідэя ўжо даўно, якую мы рассусольваем з цікавым фарматам для стрымоў. Але, карацей, я думаю, што на наступным тыдні, дзесь у другой палове я паеду да іх у Варшаву і буду гэта капаць на Тодара, каб мы паспрабавалі і зрабілі вось такі пілотны стрым з ідэяй, якую мы з ім абмяркоўваем ужо некалькі месяцаў. Мажліва, будзе штосьці. Я заберу яго з комы. Слухай, ти зараз стільки нам наобіцяла просто. І у виніку буду стрімити. Будеш виконувати. Ну, просто у мяне шмат ідэяў, але я вельмі делікатна стаўлюся да сваіх госцяў, сіл, таму што я... Так, я вельмі... Калі ў мяне з'яўляўся рэсурс, я проста яго адразу выкарыстоўвала, і ў выніку гэта не тое, каб дуже файна на мне адлюстроўваецца, таму цяпер я дазваляю себе з дазволу сваёй псіхалагіні не рабіць нічога. Ну, віншую цябе з нерабленнем нічога. Гэта насамрэч больш складана для мяне, чым хочацца прызнаць. Не, гэта важна, гэта трэба. Актори з Лік. Okay, so the game is about our beloved NPC fisherman, Balin the Fisherman. Set in the world of Azeroth, the game glitches and it thrusts Balin into the world of becoming an adventurer. Жизнь за праздную лигу? And he's forced to use his fishing skills to save Honeywood and Это на all of Ютубе такое шоу. А, я не ведаю. Я не глядела. Они там типу это самое. Такие по відеохульням короткие відео роблять. І яны... Бачу, я гляджу на гэтага чаліка і думаю, блін, адкуль я яго ведаю? У іх адчынутрэнная серыя відосаў, дуже раю паглядзець. Так, парозны звольнік, яны іхні продакшн, увогуле іх ідэі, круто. Я думаю, адкуль я цябе ведаю, мужик? Я цябе ведаю. А можна спасылачку? Скінь, можа, у чатик адразу. Так, у Twitch. Сапраўды, яны супер крутыя. How often does this gag work, right? At the moment, it's still growing. Yeah. Oh, that was him in the background. Заценім. Ну, у іх, ну, вось реально ўзровень прадакшну, пачынаючы ад касцюмаў да увогуле якасці здымкаў, сцэнароў, просто кайфы. Варта глядзець. The first time I played it as a magic build, you can choose all the magic items Ну, and go for that really magic focused build. But the second time I played it, I went for a real strength and rage build, and so it's all dependent on the items that you choose. Так, ну Silksong пакуль кошту няма і нідзе няма, ну нельга набыць. Но мы назіраем. Здаецца, нехта ішоў вось гэту бібліятэку Лік, нехта на беларускую мову дзесьці на тиктоку я бачу, у них таке перакладае. Здаецца, хтосьці перакладаў. Я не памятаю, хто, можа, Вожик перакладаў. Чатик падказвае малаточак ці Вожик. Вожик. Малаточак таксама часам агучваў Вожика. Яны ж там
гданьская это своя тема. Туса, так, там вожик, там гомзик, там молоточек, и они там варятся. Галоўнае, што перакладаюць, і я хочу штосьці. Треба до їх довіритися. Посидять там у своєму місці. Ну, доставай. На YouTube покладають so much ці fun shooting with them. На YouTube. If we had an unlimited budget, we actually have grand plans to make a massive game, but it's a mix between World of Warcraft and Skyrim, but set in our world. But that's like a long time down the You heard it line. here first. Yeah. Absolutely, this is the beginning of a larger VLDL game universe, and I think it's the larger Epic NPC main universe as well. Everything's crossing over, and yeah, going to be much bigger Так, things after this. Каточок, тут у мене питання. Xbox кончився, або він ідзе паралельно зараз? Зараз погляну. Wait for the ending. There's a fun fact to the game. Must check out Nice Day for Fishing. О, Просто, ось я мабуть, бачу. Іде. Мабуть, там цікавіше Да. на Xbox щось показує. Наугад. Не. Окей. Другий день. It's like Family Кліву Guy чорт. vibes А, чекай. now. He was waiting for us to say that. Боже ти, як це гульня? High on Life, друга частка зараз там показують. Ну, ми ж ніхто першою не Зброя, гуляв. яка там розмовляє, ось It's a great game. There was a fun thing Ну, Короче, я- when they випустили came to the гульню по set. своїх We had пригодах. these two platforms and the folding chair we were sitting on. And he looked at it, was like, yeah, I can Ну, see where я budget тоді ran out. пропоную залишитися тут, а потім, коли що. Назирати, короче, за Xbox, коли що. Коли там буде Fable. Що про 13 хвилин So many скончиться. details from the Epic NPC Ну, Live ось. Куди series. ж ти лагаєш? So many insider jokes. Я так думаю, This is що я exactly не щось how піду в той же every форматі, що fishing вчора. trip looks like, right? Yeah, of course. Yeah, I went fishing like 2 or 3 times. yeah, and like this. 4 години душки. I didn't really, but Блін, прикольно. I think I Як was це їхня fishing гульня like цікаво once when I називається? was like 10 years old with the А dad я of не a ще friend. написали, там було. And I hated it. Nice Was day for fishing. The father killed the А, fish and так, I Nice didn't Day like for that, and so I Fishing went Eat. home. То є очмурений відос про это. Ну ось він зараз я і говорю. Так, так. Nice Day for Fishing Eat. Відео, де те саме у світі гульню з неписью, Yeah, і все. Так, ні. And you can Блін, play it- you класно. can play it on Steam right now. Подобається Yeah. ідея. It's on Steam and the physical copics. Шкода, що я не copies are люблю coming. піксельну ігру. Погляді зараз на реплейс і потім відкажеш я ще раз. Ну, коли там потім. Я коли що скинула у чаті посилку на реплейс. Ось. First Nations. That is also a world premiere, isn't Yeah. it is. Сусветная прем'єра. Нечто важное. Cinematic. Таруть. Поглядім. Like, Got a bottle of rum. Yeah, that's I like me. it. That's me. that's a Wednesday for me. I can see that because I saw you yesterday. And it was just looking like that. Yes. А, гэта DLC. Гэта быў трейлер DLC. I love pirates. Yeah. I love Aegis. Do you love Sales, Mark? I love sales. I love cake. наступная And гульня, I Dark really House. wanna have cake. А, гэта ўжо паказвалі, па-моему. This І мы, па-моему, гэта... Ну, я... intrigued. That's me. Што яшчэ, дарэчы, Directive 8020 что-то там, гэта новая гульня ад Supermassive Games, Dark Pictures антологія, то есть новая гульня ў It's гэтай really антологіі. awkward. Выложылі геймплей 13 хвілін. Вось. Ой, класно. Цікаво поглядеть. That is awkward. Блін, а гуля виглядає, ну, як. Це мультиплеєр, як я розумію. Так. Ну так. Так. Ні, ну, виглядає як щось That is ці, Daniel. Yeah. Yeah, yeah. Carrying для the, стримерів Always саме taking ну, stuff. the stuff як for репо. Yeah. Ну вось, я так само подумала про репу, Remember to така, keep a яны look on носяць your belongings. гэтыя Yes. скарбы. Because I'm gonna take him. Ніки змагальний, по ідеї, є команда. Репо, по ідеї.
Може. Ой, риба такая глючная, что только лаюсь, что разу. World premiere. Она уже глючная, ну просто на релизе она была кекная, добрая. Но у меня жестко пинговало. Look at that. Потом That just feels вышел right. апдейт, нібито все виправив. I love the paper art. Ну і не тільки мені, там періодично доводилося по полгодини шукати хоста, якого не буде ніхто пінгуватися. He's throwing that stuff По and then жорсткому, boink. бо я і кіпить могло, і далі. Потім вийшов апдейт, повний час все було на. Стало сумно, повалі модов. З модами справа пішла веселее, вийшов апдейт, зруйнував усі моди. Ну, это завсёды ризик It is. з модифікацією. Ну, And I так. think it will get pretty complicated and hard, this Все game. равно I mean, сумно. look І я at it. сумую за тими соправдними міміками, які були у літалки, які могли передавати цілком будь-що на от знішній вигляд. Ну, я маю на увазі прекрасно. Or click on the link in chat. Well, you're in luck. A brand new adventure is making its debut. It's colourful, full of movement. Another world premiere. Була одна така катка, що там виходить мімік, де його там дівчина звертається. Сережа, щось там каже, Сережа там такое, а мімік відказує, що Сережа? Підходить і з'їдає її. This is from the Dorfomantic guys and from the YouTube channel in a nutshell. Yeah. This is crazy. Yeah, the like co-op between them is really cool. Ну я хв, у мене щось. Большую частку часу, який ми гуляли, у мене просто нерви від її стану технічного. Я на увімі дивному стані, так. This looks so calm and relaxing Ні, and like it's an інше- automation game and I think it just looks really cool. Інше ураження. Все ж таки, видать, мені пошансувало. September 4th. That's Так pretty треба собрати soon. туди погуляти. Yes. Чого? Nice. Все равно у десів нікого ми не знайдемо, подається. And this is also Я pretty кажу, cool. треба в понеділок собрати туди I погуляти. am so hungry. Ну, ми ж I love понеділками, я this скажу, game so much збираємося. as I може, hate щось card погуляти. Бо ж не games, but this два tricks тижні. you. This Ні. tricks, at least it tricks me. And Минуло not нічого letting не you було. play card game. Ну Yeah. так. Every Але так, card's a dish and Два every round's понеділки a збиралися у bite. десів, а Yeah, там and you гульня need to просто like помірна. Там feed ніхто them. не So шукається. just when they're, I think there's no English word for that. When they're no Бач. longer hungry, they go home. справа. And that's so the way you Hello, defeat them, and it's so cool. They look hungry as well. I mean... Oh... Вітанки, дід Максим. He's Oh, he's happy. happy. Arcane eats. Yes. I love this so much. I think this is one of the pearls. Ой, добре, where people напевно, just пойду play it and they- Єсть, бо я думала залету, зараз потренжу і пойду їсть і затренділась. Тому дякую, Куди ти вже що... не поїдеш? Дякую за розмову. Було весело дуже. Файного що вам стриму, завітала. файного вечора. Завітала, наобіцяла тут. Почуть. Взаємно. Смачно. Пакульки. Сподіваюся, щось файне анонсують на гэтым Gamescom. Я ще що чув, щось почуть про Fable. Покидім. Ну, будемо клірик. сподіватися. так. Пакульки. The revolutionary free striders and the eternally infighting Asgalists. Join them or play them against each other. Then delve Ну into що, the ось ми і tunnels застались below тут. to uncover Нашим the звичайним treasure. составом, складом. Solve the mystery of the tea shop. Not by playing it safe, but by I faith. thought it reminded me of О, D&D. what's it Ну, called? Play as маю на увазі таке. With a detective, with a drunk detective. Disco Elysium. Yes. Щось That пані looks біля столу so є щось. great. It does, it does. There's just Кубик. banger after banger. Yeah. So like, yeah, you don't have like time to just like compress or like see what you just. It's Let it sink in. A magnanimous city that will swallow up all the noise. Your life will be totally comfortable if you stay here, you know. Right, so you should stay here, okay? Huh? You don't want to? Fine.
If you really want to go home, I'll teach you how to get back. All you have to do is remember everything. The traumatic mysteries are awaiting the boys and girls. Oh, Jesus. Problem. Doubting, being doubted. That's what it means to be human. So annoying. You're really pissing me off. Go make me a hamburger or something. I'll keep on going hyper powerfully. Start the video. It is such a mix of like so many different things. Yeah. It looks amazing. It does. And trains. You're gonna do it. We just saw a train. And trains are so fast. We learned that from Genshin Tech. And we know everyone loves trains. Literally everything in it. There are card games. Yeah. There are puzzles. There are trains. Everything. There's anime. Yeah. There's everything. Shonen Shoujo. Also releasing very soon. Ooh. Guys, what makes indies awesome? What makes indies awesome is they're talented creators Viva la Dirt make League. whatever content they want to make without any... Viva la indies. Yeah, passionate people make indie games so they can do whatever they want with games. There's a fun fact. This is a case from Skull and Bones. And they printed the cover. Oh no, really? Yes. Okay, so they don't have it even now. They have it not here now. Virtual worlds and build human connections. Indies are awesome because we care more about the games than about making money. Indies are awesome because we wear awesome shirts. Indies are awesome. Maxi! А что-нибудь показали на Xbox цікаве, окремя Сангсона? And also because they have the most cozy games. Indies are awesome because I hate Ты гляди, so much of my time. Леві мені на угол стрим почався. Вельми говняно, бо я не мог запуститься хвилин 15-20 перед початком того, что ABS щось не хотел доєднуватися до Твічу. Я там уже роутер перепускав разу 5-10, компьютер и так далее. Дупу підгорила, а потім же ти бачила тим бабуліним чатом. Нерви, решту нервів допалив. That you're exploring yourself through heroes. To modernize it in a way is to adapt it to modern standards, to new technologies, вдихнув там душку ось воксовців і пішов. Background, so to say. There is like a huge legacy. So we wanted to have like a fresh start. So we decided to go the whole other games of Might and This is how I know her. Choosing the factions that we have in the I game did not know is... Не, я поспела поглядеть все, что там трейлер. From the original games, and at the same time we wanted to bring some new things, new fresh ideas, new fresh concepts. We tried to balance this out in our справа в тім, що потім було подробязі, зато обновлення появилось. Every single faction plays completely differently. So Я ж кажу, що вона хотіла написати свої ураження, але не написала. Is a really fun mechanic that really deepens the combat. You can use it, your opponent can use it, and that adds variability and it deepens the whole battle experience because it becomes a bit more unpredictable in a way. We feel like multiplayer modes are an important part of Heroes game. The previous Heroes games have a stable and beloved community that still plays multiplayer modes, and we wanted to give them also something to find in our version of the Heroes game. Music in Heroes of Might and Magic Golden Era plays the core part of the whole experience. Watch out, she It can plays hum an so essential well. role in creating this nostalgic feeling that players can experience До речі, while я playing зараз the game. погляділа, є ли на Collaborating with PlayStation демки, maestros, які made it possible for us to нових capture нема, this nostalgia. окремя... I have two favorite tracks. One of Ні, them є is демон New Екс Dungeon Махіна. theme. Я на зараз... Ні, я на давно вийшла. А там можна ніяк особливо поглядіти, чи ти просто шукаєш демо? Ні, не можна, є розділ демки. І я не подати. Є демка ремейка першої фото, наприклад. Ну, вона вийшла давно, ну, на 1 жнивня вона вийшла. Можна поспробувати. Я ось думаю, Hell is Us, мабуть, тут Візантіга говорив, що гуляв, йому сподобалось, мабуть, так само поглядіть.
look for the news. I would say that bringing more people to the team brings more perspective on the game, especially we Ну, а are так working все a lot with the звичайні демки, community, ну, and we are більшість also демок hiring на from the community. Our community manager is like ethereal. He is one of the Ну і most, чекаємо, in my коли opinion, Silksong most prominent додадуть. people in the Heroes community in Poland. My other Crazy. co-worker, Ну так, треба поглядеть, скільки вона буде коштувати. he is pro player А я in Heroes 3. думаю, десь, ну, не больше за $30. Хочу еще вона в and their perspective is Думаєш, also так дешево її essential. All продадуть? from marketing to art to game design. These people really А live Hollow and Knight breathe тільки що за Heroes. кольки I продавався, don't know. наскільки я не It's an видав. honor to work with Йон them. був з Кікстартера, і, ну, я його зовсім за там не набивала. Ну, я набивала після вже релізу, там, I wish I was a Heroes of Might and Вот, Magic. Ну, я fan. його купляв кар'єру по The thing is, PlayStation. he It would be super fun. Ні, я І то я не набивала. купляв. Ну, я набивала за вельми мало, там за $5 That's на your ticket PlayStation. out of this shit, Daniel. I need to get that ticket. New teaser. Dick beware. Я просто так само The гуляв sixth колись faction десь. now. Okay, how excited are you? Pretty І excited, як я можу man. ТС? Look at that. Oh, Говорю, так, а the хто music, там, she was я right. забився, там не болотяний That's not the dungeon theme, though, but every I love the little Зв'язаний tentacles. ніяк. yeah. Ні, That's здається, my ні. opinion. Не Like відаю. she said, like Lovecraft буду казати. themed. Хто Yeah. розпрацьовуєш? Болотяни тримають хоту. Oh. Героїв. Они Так, в этом Epic. самом... Oh, the Не flapping. Ubisoft каким-нибудь Do you love належит flapping? так. Yes. Flying things. And Unfrozen yapping. розпрацьовуєш. Flapping and yapping. Flapping, dapping, and tentacles. Tentacles. She loves tentacles. Yes, who doesn't? Uncovering turn-based strategy game developed by Unfrozen and Look at published that by snail. No, there's no snail. But they were like, and I'm Ubisoft. sitting down with the devs, bringing Я us ще a біком modern кажу, take on a що належить classic франшизі. turn-based strategy Так, що legend. заходить Хорс, They'll я walk us дуже- through building kingdoms on the А, continent of там Jadami, вона deploying Лос. mythic armies, and rewriting history with new tactical Візантик systems. каже, що з Let's get the Польщі. inside scoop on how they're bringing this Ага. iconic Ну, тоді franchise back to life. Shadami was like, no one knew Либо how to акцент pronounce that російсь. continent. Перша And we need to всесвітня ask the devs війна. about that. Pew, pew. Black Metal Fox Meat. Games. Pew, Back me. pew. Can you do the screaming? I do the pew. Ah! Pew. Pew. I would like to do Willem scream, but I can't. Так, ходить Хорс No, I can't. американський. I can't either. молодець. Pew, pew. You can be the big bombs. Хто там пів-півкає? Ну там що, зовсім? How was that? Дівчина That was ушла. great. Very big. It was Ну, перша giant всесвітня, bomb. это ж Yes. весело Very, мусить very быть. ну. big, very bomby. Тому она и Oh, I пилка. want to go to Gamescom Latam Разумеется. so bad. Ну, потому что там люди просто Yeah, помеги. because you want to go to No. South America. Yes, I've never been to Brazil. And also, Буває. oh my god, that Gamescom No. Asia is now in Bangkok. I love Bangkok. Пам'ятаю, Bangkok is the пам'ятаю. only Як city ще раз I ті, would що move to пів-пів. apart from Hamburg, But where I why? live. Why? I was never there. It is just like the vibe is great, the food is great, the people are great. It sounds good. It's It another is world premiere. super This crowded, time it's about a battlefield but also a lot of you nature. have ever seen and Yeah. invites you into a conflict. Yeah, makes sense. Both Maybe I'll join you. and Yes. unforgettable. A world premiere. World premiere. Pew! Hold the mine. О, май. Ой, она вообще еще пилка. I love mining in games. And it's like you mine during the day, and at night, watch out for the dangers. Oh. Also great music, right? Yeah, of course. Lots Днем ты майнишь. of great music. Сюди. Literally, Unfrozen step розпрацьовщик things up. нових You героїв know? розміщений Yeah, because you need to go back to the surface, на right? Кіпрі. Right? Right? It is. Ужо щось каже. Snail! Ну, гэта кіпрская гейм-індустрія, яна там даўно, яна як японская, ведаць. I don't know, man. Яна там ужо столькі гадоў. Вядомыя кіпрскія КРПГ там распрацоўваюцца. See which hero I'm gonna І не take. толькі. Та більшість тих болотяних, Is there an які English прибігають word for санкції, the якраз mute таки на Кіпрі snails? сидять. Because in Я Germany, they're жартую. called mute snails, the one without a Був house. жарт. There's no such word in English, Це був right? сарказм. Ну, я їх завжди.
Okay, that was it already. That was it already. Was a fun hour. Slug. І все так. Slugs. Slugs. Thank you, TIE Fighter. TIE Fighter. For joining us to celebrate indie creativity. Oh God. Today with all of your favorite Справные games, герои add them to скончились your после wishlist, четвертого. And we'll see you again next time. И что мы О, спокойно все, кончилось. Пятый распрацовывали Невал. Невал? Откуда у нас походить? Аллея Победы. Я так само не ведаю. Ровно з Молотові проходять. Зрозумів. Так а третє хто I від? love names, man. Yes. Третій I love 3D. names and games. Oh my God, this was. It is the first time. Ось гэта ўжо You did ЗША. a really good job, and I'm still excited. I knew І which так games само were featured, четвертий. but I was still excited. Четвертих How about розпрацьовували. you? Так, ну что, Were you будем excited? глядеть. Четвертих You не hated every second of No, it. I think that Ну що будемо глядіти? Повертаємося до my first Xbox, reaction або is Replaced, we need more або interviews, є ще щось, because the що там interviews вийшло. really, I think the idea having як? the Ну, devs слушай, show я- and I was more excited Ну about там the були games титри. after they Yeah, talked about them. yeah. I was really like, I was Так інді ще battling with ідея, myself, like, щоб do we need була to якось. show gameplay during these interviews? But Yeah. the Ну, мені answers подається, are буде short, зараз and I thought, які-небудь let's not там show gameplay, make інтерактиви players з or viewers, этими, like, excited for what's coming, з людьми. curious for what's coming, Просто right? які That там, was just ну, great. Like, інтерв'ю I і ось thought це the same все. thing. Ще I mean, Replaced. this is also what's special about Indie Arena booth, like that you can meet the devs. and I Replaced think я скинула it's у really чаті great, like, Дискорда. seeing those excited Или people что? from Dance Attack. Oh my Ось. God. They were like, Будемо його А, глядіти? бачу, If I бачу, need to, так. like, Stream describe the title game has with been one sound updated. effect. Thanks for tuning It was in. so open and See you cool. tomorrow. I loved it. We get some props. Ну, короче, Yes, I love 11:30. props and trains. Так, це правда. Train Ну props все, as я на well. там самі Put уходять some уже, trains бачите? up here. Maybe from Densha Tech. Мгм. They are at Gamescom here as well, right? Yeah. So if you want to visit them, So I Так, think кроме I Xbox, яка messed є ще this up. пропановуєш, вибачаюсь. Ну просто глядіть те, що ви зараз виклали просто на YouTube. Ну, розумієш, поза презентаціями. Ага. Є Replaced, є ось там хорор космічний, сюжетний. Ось. Ну і Xbox. Ось. Як би гэта ўсё синхронізувати? Так просто на Ctrl 3 будемо натискати і все, play. Як варіант, хтось може просто взяти, виводити до Discord. А, Я не Discord хочу треба Discord захопити. захапливать. Гэта так, это вельмі будзе. Все готовы Replaced запускать? Я ще не готова. відчинив зараз. Ну, чекаємо. Я. На 0000. Я зараз. Угу. Так, зараз. Так, ну, ти за моє. Та все добре, все добре. Готов? Угу. Михазі готов? Так. 3, 2, 1, старт. You're watching Gamescom Studio on IGN. Replaced is a gorgeous 2.5D Здорово, action platformer that I've been excited about for years, and hopefully I don't have to wait too long to play it. Here to tell me all about Replaced is Igor Gritze. Hey, what's up, man? Thanks for having me, and hopefully we can have a meaningful Hopefully, interview right now. Yes, I'm excited. So, Let's see. Replaced is like just a stunning looking video game. The 2.5D pixel art, there's all this great lighting and moody atmosphere and effects and stuff like that. How did you all settle on this art style? Because honestly, it's one of the most sort of striking looking games I've ever seen. Well, initially when we started like our first like tries to do this, it was like 2018, I think, and we thought to ourselves what we can do with our limited like capabilities. We cannot do like AAA and stuff, so let's try to do like a cinematic platformer. It should be good. It should be easier. Spoiler alert, it was not. It was you don't see like many of those games like Inside, maybe a Little Nightmares and stuff like this, but those are far in between. And this is for a reason, because like even if the game is fully 3D, it's really difficult to like compose everything in a cinematic way. But we have like we shot ourselves in the leg with doing like all the pixel art because to like
do proper camera work to do justice, so that you don't break the illusion of like sprites being 2D. It's a lot of work. Yura, who's our game director, he does ну и lots я of cinematography. He's a доравливаюсь. total movie freak. So basically, he is like obnoxious regarding all of this stuff. He can spend hours like setting up the proper camera angle, like all the shadows, all the lighting. Yeah. He also like conceptualized all the game, all the characters and stuff. So he's like our art director, he's game director. So yeah, I would say that we did it on a Dark Souls mode here because we've incorporated 2D and it's even harder. So I mean, it's one of those games where it's like screenshots don't do it justice, right? Like screenshots are beautiful, but once you see I hate when I see it on YouTube because YouTube compression, it hates pixel art and usually it just like, you know, smashes everything. And whenever I look, like last year on IGN, we also had like a gameplay, how to say it, like showcase. Yeah. And basically, I looked at, man, half of the like art is like smeared because of YouTube compression. Right. And right. I'm like, whenever you see it live, it looks so much better. And yeah. I just love how sort of like detailed and lived in the world looks. I mean, like, if you had just been like, oh, we're going to make sort of something that's evocative of like a 16-bit Super Nintendo platformer, right? An old Genesis game or something. Yeah. Тут You could have just stopped with like a couple of, you know, planes of Так, scrolling, but згодна. you І have глибиня, і dynamic camera work гэты coming in. You've got all промені. these details, all this, you know, Ну, я не хочу всього, ні гэта не рейтрейсинг, но все равно. This is taking place in like an Вельми alternate атмосферно 1980s виглядає America. для мене. Basically, what in our world, everything revolves around biotransplantation and bioengineering. Everything went horribly wrong in America in the 40s, where basically instead of bombing Japan, America bombed itself. Oh wow! And this gave a huge push towards like transplantation and like healthcare and stuff. But like in all like cyberpunk stories, everything goes like really fast. So initially like donorship was like very honorable and very like it gave you great like rewards like money and stuff. But later down the line it became more and more dystopian. And eventually, like, there appeared a whole like category of people called disposals. Basically, corporations took their organs, removed it from them, and just disposed of them and throw them outside of the city. We have like main location, which is Phoenix City. It's surrounded by a wall. Inside of the city, like upper class citizens live. But whenever like corporations get to you, they take your organ and they dispose of you. So basically, you play as Reach, who is like an AI trapped in the body of his creator, and basically Reach is he is the root of the problem. He is an AI whose main goal is to find best donors and best recipients. So you kind of started like as a very questionable entity. But whole game is about AI realizing like Ну і ти гуляєш за шиї, який затреснув у тілі свого создателя, який його написав. І за їм полюють корпорації, наскільки я зрозуміла. І там буде весь гэтый кіберпанк машина з зміненням свого тіла. Можливо, гэта апгрейди такі будуть. That is awesome. Like I did not expect that much. Like that is some great, excellent world building there. Like, you guys really got in with the details. Yeah, we also like our narrative team also does a lot of job in like providing all like the additional stuff that not all players will find, but if somebody like is willing to explore the game, they can like look for like lore items. They can like listen to all those flavor monologues of characters and to learn more about the world, because like to our world it's more than just the US. There are like other stuff happening in the world, but basically we are like this US centric, and being like we come from Eastern Europe, so our perception of America is more like from movies, from the VHS tapes from the 80s and 90s. So we had to do a lot of like research work to do it justice, and well, I hope we managed. And yeah, if players want to learn more, they can learn more. Of course, we don't push
down their throats. Yeah, but it's there if they want it. Yeah, that's again excellent world building. You mentioned some of the sort of vague details about some of the influences. I want to pull on that a little bit because, like, I think we grew up watching a lot of the same stuff, and a lot of it is sort of dystopian sci-fi action movies and stuff like that. What were some of the sort of like books and movies, Я ж не кажу, що сподобалося, не сподобалося. Я кажу, що тінь як Дюна там When it адресовувалися. started, Не like так, in як мусили бути, мені 2018, здається. I think it was 1 year since the release Ну, of мне Blade падаецца, Runner тут такой 2049. пиксель-арт, што гэта не So it was вельмі an amazing movie. We are big fans of шкодна this as будзе. well as the original movie. Also, there was Асабіста like a ўлічваючы, much што гэта іх lesser першая known, гульня movie ўвогуле. by I think it's Australian company called Upgrade. It's about like also about an AI trapped inside a human body. Yeah, I've seen Upgrade. I love it. Yeah, and also it's an inspiration for our combat system because of how our character moves in a sort of like unnatural way to a human, because he can pass human body's limits, and that's why basically he's like that. In terms of games, our holy Bible, I think, is Inside from Playdead, because it's like a top-notch cinematic platformer. Even though their story is not so like spoken, it's more like a minimalistic. Плотные But мобы, it's like a не чтобы textbook for полгодины how you треба should build it. колупать. But as well, Таки, as например, we гэта learn гэта ourselves, бітэмап. it's very, То very бок difficult and very у expensive іх to вось make гэтыя this kind of game. індыкатары And, of course, like молніі visual над style- імі visual ты style, there is an elephant in перахватываешь. the Ні, room. це It's like, зрозуміло, але все одно we were heavily некие inspired by the last плотные. night. Yeah. They Mhm. have like a Видеоперших gorgeous art физик style. It натискать. heavily inspired us, and we thought that this is a really great look. This is a really great take on this retro stuff. So we tried to do it our own, and during the game development, I think we've reimagined our art style several times. It's less noticeable for people from the outside, but basically there were a lot of problems that we had to resolve. But I think most likely for us, it's those cinematic platformers, as well as like the legacy platformers, like in a Flashback or Another World. Yeah, But unfortunately, those wouldn't work today because of their nature. And players today, they expect a bit of different styles. A little bit quicker, yeah. Yeah, so we try to incorporate stuff like combat system, which was heavily inspired by Batman Arkham series. We try to incorporate it in 2D. Which is like I like that a lot. So I was going to ask you about the combat because I can see the sort of like the magnetism that the protagonist has towards the enemies and snapping from thing to thing. You've got this Blade Runner style pistol, right? Yeah. And it looks like it's got a meter that charges up. It's basically both a pistol and a police baton. So it has like a kinetic energy like generator inside. So whenever you beat the crap out of enemies, you also charge the gun. But you cannot overuse it, so you have to shoot one once a while. And this was also one of the main plot devices for the story, like the gun, and the thing that actually Reach can possess this gun because it has a biosensor which is locked to and only police officers and Phoenix Corporation can use it. So this is a major plot device, but those are spoilers, so this is one other time. It's cool. I really appreciate, you mentioned earlier some of the camera work. You get to see it a lot during the combat, right? It's there was a scene in one of the clips I watched from you guys where the protagonist gets hit, the camera spins completely upside down. It's just like that sort of dynamic stuff that you wouldn't necessarily expect from like a classic 16-bit platformer. Did you guys get to experiment with here? Yes, and basically this is one of our main like selling points, but as well this is our curse because we have no, but don't quote me on that, camera cuts in the game. So basically everything has to be seamless. So the transition from gameplay to like, you know, cutscene and stuff. So basically this is where a lot of things can break immersion. So it takes a lot of effort to do the proper camera work, do the proper like setup for this. And it's a lot of trial and error. And because like, it's not like a traditional movie, but it's not like a very traditional video game itself. So we have nobody to ask about that, so we have to experiment with that. Sometimes we can like borrow stuff from other great minds in the industry, but there is a lot of experimentation involved. You guys have been working on this game for a long time.
there was obviously some skepticism when we're so used to now, like modern gamers, where like a game gets announced and we wait years and years and years to find out more. What were like, I guess, some of the challenges that you faced getting to where you are in development now? Well, initially I would say that during first several years of development, it was mostly like a prototyping and exploring the opportunity. I think serious development started somewhere like in 2020. And after that, there were a lot of challenges, like you name it, that we have to understand what it's like to run our own company. This is like our first personal project. And then we have to understand like what it takes to create a game in terms of like combining all those systems together, financing for all of this, and also like an elephant in the room is like the war in our region. Yeah. We are not from Ukraine ourselves. We have like one team member who is in Ukraine. Right now he's drafted in Ukrainian armed forces, unfortunately. So we do not claim to be like the victims here, but at the same time our region is very unstable. So that's why we have to relocate most of our team. Yeah, it halted our development on a big scale, and we still had to continue the development because like money is running out, so we have to be mindful. This is a business. Yeah. Even though this is an art, we still have to be mindful that we have to pay people for them to provide to their families. So yeah. Well, I'm really happy where the game is right now. It looks really gorgeous. You guys are very clearly putting in a lot of work on it. So congratulations, and I can't wait to play it. Thank you so much for coming by. Thanks for having me. That Вы is хотели гульни, я дал вам гульни. Я Игорь, распасовщик игр. We've got plenty more Gamescom on IGN coming up very soon, so stick around. Так, ну що, наступную я скинула так само у чатик. Що далі? Ось. Хоррор космічний. Міняємо. І на гэтым у меня на дадзены момант усё. Калі хтосьці ў чацікі ведае, што там выкладзе, мабыць, геймплей чагосьці яшчэ. Ой, блін, там таксама заджэна. А не заджэна, боже мой. Не та світ. Я ж тут Так, дзякую, Ігор, нам зноў не трэба. Пачакай. У мяне там за гэта грузіцца яшчэ. А шо гэта? Я просто напишу. Hi. О май гад. Caucus _ of Putin Kapsalonzi Kuizov Allah U. Набой да шротніка гэта прыемна. У меня уже 50 набораў да шротніка, уяўляеце? А да пісталета скончыліся. Яно, бачыце, у меня крутится просто і ўсё. А ты стрелками вперед и назад зроби. Ну, то бок у правый бок и у левый бок. Прокрути. Так, ну давайте, готово. 1, 2. Я включу сцену, почекайте. Чекаем. Все, готовы. 1, 2, 3. Тишиня. PlayStation. Скільки кінців чи У меня то та ж проблема. Good evening, Oracle. I would like a full situation report. A meteorite has penetrated my outer hull, puncturing through to the maintenance facilities on Deck 4. I have disabled systems across the ship to conserve power and isolate damage. The breach requires manual repair to prevent further damage. Is our mission at risk? My life support systems are intact, but I advise a systems reboot to provide an accurate damage report.
Ubisoft. Systems reboot. Wouldn't that make it harder for us to deal with the breach? I don't know, Sims, but without a reboot, further damage could occur. Шиї Ubisoft. Reboot your systems. Sims and I will carry out Ну, це ж, repairs напевно, regardless. ліхі ніякі шиї. Very well. Червоно вже ж там. Systems reboot initiated. Мгм. Please stand by. Детектив там 82. Директива 8020. А, директива. Ну так, я читаю дупу. Ой. Alien. Чик. До нас прийшов. Not really in the mood for a walk. It's our only option. What would Stafford say? Never forget where you started. Would you look at that? Gets me every time. Come on, Galileo. We've earned a little holiday, haven't we? Так, треба буде зачинити пробой. Зараз. Your move, right? King to C1. Єсть пробой. А хемка уже ж зійшла. На жаль. Ну так, ну я набула. Trying so hard Дорог not to fall поможеш. over that I feel like I actually might fall over. Вітаємо. Don't do that. But don't even say that. І тут уже скончилась конференція, ми просто самі знайшли геймплей, який зараз виклали. І тому просто поглядимо, і все на гэтым. Тому що більше нічого я не бачу. Ніяких струмов. Пойдем стримить пристаночок. Ну так, нехай Да, я споїться. напевно Fix the свиндейку. cooling system, it should fix that too. Good point. Let's keep Я moving. думаю. Они напевно. А завтра ще бесіди, знайти коли вони починають. Плюс дороги. Вітаю, Люсі. А це що, типу, ще одна якраз так Pictures чи Так. Протяг серії Dark Pictures. We're nearly there. Мод на Alien Isolation. До речі, сумно, що я ще не показали Alien Isolation 2. І пару ходов тому сказали, що сиквел буде. Ну, просто сказали, що починають Ні, колеги собі метеорит пробив. Understatement. Нікілька від тих самих. Люсі. What is that? Це ще вітаночки. Maybe? Could have leaked during the impact. The override ports are right there. Гэта хто, чужинець? Я ўсё не памятаю, Люсі, на жаль. Было много Індії. Люсі, праз 2 тижні Сілксон. Так, 4 вересня. А 5 вересня Хронос Ньюдаун. А пасля Хелизас. А пасля адразу... Що там яшчэ выходзіць? Go home now. Адразу пасля. Там яшчэ штосьці выходзіць адразу Ньюдон. пасля. Ньюдон. Іншапланетний І... структурних Ага. А пасля гэтага адразу Dying Light The Beast. А пасля яго адразу... Зараз я знайду. DLC да Kingdom Come Deliverance 2. And the start of a new one. А пасля яго адразу... Future home. Yeah. Там I яшчэ just wish we could see it up close. Like boots on the ground close. We're blazing the trail, man. Ну, додаток до Kingdom Come, Well, я it's так taken розумію. long enough to get here. І він мене Gotta be це worth something. об будівництві кажуть, щось там о крауті і так далі, як було від Skyrim. Each day, one step at a time. Ну, там буде і будаўніцтва, і нямнога сюжэта, You так always само find a way сказали. to see the bright side. А пасля... Так. А пасля будзе под Dying Light The Beast адразу Silent Hill F. Вось, а пасля Silent Hill F 2 кастрычніка адразу будзе Прывід Ятэ. А пасля Прывіда Ятэ 10 кастрычніка адразу Battlefield 6. Isn't worth wasting a frown on.
Ну, коротше, А потім Маскарад. Да, Маскарад, Ninja Gaiden і стратегія по Jurassic World, юрському періоду. Усього один день. 3 гульні. Ninja Gaiden 4. От Platinum Games. Як ви це пам'ятаєте? Я не пам'ятаю, я відчинила зараз календар. Ага, зрозумів. Маскарад 16 випуск страшно подається. 21-го. Календар релізів. Так. Помилився. О, гляді, полетів у космос. Лютик, мені треба квартиру ремонтувати. Не цікавить. Вельми хутка, вельми хутка. Не натискали на кнопку. Не натиснули. Треба було натискати. Ну Бляха, все. я натиснув. Кому попадется она, а я, коли я попадусь, мне попадется этой хлопчик. Ось, нолик. Пробачьте, коли я так когось не утрымаю. Вось. Коли мы будем гэта гулять? А мабуть, і не будем. Я не ведаю. А не на двоих? Так, ты там, ну, скажем так, ты не одночасово гуляешь, а ты просто передаешь геймпад сябру. Но гэта можна і онлайн рабіць. То бок гульня аўтаматычна раскідывае, то бок все в лобі заходзяць і все раскідваюць, хто за каго і гуляюць. Ну, можна рабіць спецыяльна, ты можаш сам абіраць, а можна рандомна, каб раскінула. І всю гульню ты будзеш гуляць на адным персонажы, вось. Ну, і вы просто глядзіце... Грошей заробіть. А праз гэта, праз SharePoint працуе? Праз кого? Напэўна, не. SharePoint, не, напэўна, не будзе так раскідваць. Скажем так, праз SharePoint ты просто сам, як бы, а-ля передаеш кіраванне, ну, разумееш? Не, ну, глядзі, я зайду за першого гульця, за другого, я другого гульця передаю праз SharePoint, правильно? А гульня раскіне на першого? Не. Ты просто у момент, калі ты будзеш гуляць, як быццам ты адзін, ну просто момент світча персонажей ты просто SharePlay передаеш. А так нічого не зміняцца. А вось калі у меня просто калі вось так, два кантролеры і прям гульня прям гаварыць. Другой кантролер зараз будзе працаваць, разумееш? А так нічога не зменіцца. То бок гэта то ж самае, што менавіта калі вось праз два кантролеры, то яно мусіць працаваць праз SharePlay тады. Ну, магчыма, я не ведаю. Я не ведаю про SharePlay, як ён. Таму што, ну, SharePlay ты менавіта аддаеш контроллер других контроллеров полностью кіравання. Кудысьці туди. Ну, магчыма, ну просто там же, по-моему, ёсць па таймер для гэтага, то бок кожную там гадзіны-две трэба будзе гэта перарабіць гэтага SharePoint. Надо ісці і бегчы. Аж гульні не размаўляюць. Ну не подозрыльны ж, пайшоў такі паглядзець, ага. Люся, що ти маєш на увазі? Тебе треба перекладати? О. Чё, ХГ? Нават ніякай клікітешки не было? Не, не ХГ ще. Гэта імпостер. Як яны з таким розумом до космосу достались-то, ну? Мабуть, яны выйшлі з крыясна, у іх там пашкоджаны мозг. Адкуль ты ведаеш? Ну, я б так само падышоў, на самом деле. Во. Мы ведаем, хто гуляе за гэтага хлопца. Ну, так я б бы, ну, так само дубінку нейкую б взяв по руку. Crouch behind object to stay hidden. Hold L1 while crouching. Вороги примячаюць свет, бо калі ліхтариком свяціць. Не святіце ліхтариком в очі.
Что там доставаться, сел, полетел. Каждый день так роблю. Ты Джефф Безос? Світло. Так. Світло, дякую, Люсі. Все померли. Яна говорить. Тут з планети, бо стерпіти їх не змогли вумники. Ну, видиш, ніяк надто багато такі корабелі шдають. Угу. Безос твой сябр? Добрый у тебя сябры. Задонать катончику нах это самое, как я липи не выжил. И уж не. Ты холера уже за со жнюнем. У липи не дайте выжить. Ну, мінус одно життя теж отрималося. А всього 9, ну. Ну. Это уже до сябры звертайтесь. Бля, пойду Безосу напишу. Так это твой сябр, напиши им. Люцик Смаз. This is Thomas Carter. 48 hours from flight crew wake up. Something's wrong with Sims. I lost her. З ёй щось не тое. Я її страцю. Я бачив, як яна у космос улетіла. А як яна тут? Може, яна хоче мене забити? Гэта... Мусить бути тлумачення. Так. Як яна повернулась на корабель? Я думаю, то хлопець знову за ім ганяється. Ні, гэта дзяўчына, якую ён не ўтрымаў. Угу. Как ты его скилл? Вот так. Угу. Помянем Картера. Так. Коминю 2026. Ой, Так, Silent Hill что у вас было? Это трейлер. Ну... Що, Gamescom Studio Day 2 мені переключило на трансляцію, і там щось... Чому яно ще не скончилось? Не, ну там, магчыма, просто з гэтага, з реплей. будкі. Реплей. Ну вось. Так, что далей? Ничего? Ну, трейлер Metal Gear Solid Delta Snake Eater зараз бачу, вийшов новий. Вось. Давайте. А, так что на этом PlayStation еще что-нибудь есть? Ну, гэта і ёсць гэты канал з Metal Gear. Ну, карацей, я тут Так, яго і я убачила. посмотрю здесь. Так. А, есть такие, да. 25 хвилин тому. Угу. Каточок у Дискорді. Угу. Да, він теж це 2 хвилини, гэта ролик. Ну, ўсё роўна, трейлер як трейлер. Ну, або можна у гэтай бясконцай геймплей Resident Evil 9 глядзець гэтай адной дэмкі. Караценькай. Она ж... Так, тут я сказал, что демка красивенькая выглядает. Я Ну, готова. там... Так, зараз. Давай, лик. 3, 2, 1. Violence, blood, sexual themes. Угу. Themes. Why'd you defect? Чаму ти задезертавала? Я гэтага не рабіла. I know how you're feeling. It's hard for me to believe too that a legendary hero like the boss would go over to the Russians. She'd double-cross us like this. We will use the Легендарна героїня, як бос, побігла до русських від нас. Бігла. Так, вороги. trump card with enough power to bring order to the world. Do you love her? No, nothing like that. Do you hate her? For 10 years, we lived and died together. You couldn't possibly understand. And you think you can kill her now? Hey,
Don't you go getting any funny ideas. We can't leave yet. I've still got one last job to do. She's at the lake. She's waiting for you there. We were together for 10 years, and now you tell me she's my enemy. What about you, Jack? What's it going to be? Loyalty to your country or loyalty to me? Your country or your old mentor? The mission or your beliefs? Your duty to your unit or your personal feelings? You don't know the truth yet. But sooner or later you'll have to choose. I don't expect you to forgive me. You've got to do it, Snake. She's your enemy and your objective. You're a soldier. Finish your mission. Prove your loyalty. I've been waiting, Snake. Waiting for Покажи свою your growth, лояльность. your growth, and the finality of today. Ваша місія – забити свого ментора. 28 жнівня. Так. Ну, ось так. Такой у нас геймспом. Що там ще на отримався. PlayStation? Hero of Academia. Ну, то, що ми NBA. бачили. Overwatch. Угу. Stalker 2. Сектор Чорнобиля. Фіча Змеи не трейлер. смешные? Не есть. Не буду. Ну, тады на гэтым усё. У мяне як мінімум. Все. Дякую всім. Пойду далей пристаночок стріміть. Мгм. Так, дзякуй, Міхась, дзякуй, Шыграэль. Калі Багема нас чуе, то дзякуй, Багема. Мабыць, яна яшчэ залішыла уключоным 6 стрым, вось. Калі хтосьці прапусціў Багему, то ўжо ў запісы будзеце глядзець. Вось. Угу. Ну, всё. Візантик, я не сканчаю стрім, калі што. Мгм. Ну так, Всё, может. давайте. Да пабачэння. Михася на пристанок. Так, запись. Нармальна ўсё з маім кампом. І заўсёды ў мяне гэта глючыць. Ну, прабачце. Задонатьте на комп лепей, калі што. А откуль информация, что я богатая? Можно мне крыницу?
Ну, калі ў меня будуць грошы на комп, вось. О, кажись, я зрабіла. Я ўсё зачыніла, но яно ўсё яшчэ падлагівае. Ну ладно. Ну так таксама норм. Ад спецслужб. Так, я не могу то, что 1.2 набыть. Так. Або нават подписку PS Plus, разумеете? Так, пойдете до Михася. Радуйте, што гук ідзе, не ламаецца песні. Як гэта было раней. Ладно, все, дзякую всем за прагляд яшчэ раз. Дзякую, што прыйшлі. Дзякую, Люся, што яшчэ тут. Я хвалявалась, што ты, мабыць, адпісаўся ўжо. Все. Давайте. Да пабачэння. Будзем працягваць гуляць у Нінакуні. Я не ведаю дзе, но я паспрабую знайсці 4 верасня Silksong у фізічным выглядзе на дыске або на картридже, не ведаю. Калі знайду, то будзем гуляць у Silksong. Калі не, то будзем чакаць, калі санкцыёны шкод да нас прывезуць. Давайте. Да пабачэння.